Щиро вітаем вас, шановные сябры, і віншуем з Сусветным днем поэзии. Справа ў тым, што ў 1999 годзе ЮНЕСКО на сваёй 30-й сесіі прызначыла 21 сакавіка прафесійным святам для тых, хто імкнецца ўціснуць тканіну быцця ў межы рытму і рытмоўкі. І гэта не выпадкова, таму што паэзія адкрывае вялікую магчымасць для дыялога. Яна паказвае, што ўсіх нас, дзе б мы не знаходзіліся, хвалююць адныя і тыя ж пытанні і пачуцці. Паэзія – адна з граняў нашай свабоды, сведка нашай прыналежнасці да чалавечнага роду. Адкрыць для сябе нават адзін верш значыць пагрузіцца не толькі ў мову, але ў яе абвостранае ўспрыманне свету іншым чалавекам, у яго пачуцці, як бы далёка ён не знаходзіўся. Сапраўдная паэзія – гэта заўсёды нешта незвычайнае, загадкавае, таямнічае, што мкне да сябе сілаю зямнога прыцягнення, прымушае спыніцца, уразіцца, задумацца надоўга нават самых абыякавых і чэрствых да акаляючага нас свету, да жыцця. А сапраўдны паэт – гэта не толькі сын сваёй зямлі, свайго народа, а гэта майстра мастацкага слова, хто ад нараджэння надзелены талентам, Божым дарам. Слухаць час, прадбачыць наперад і прадказваць, што нас чакае заўтра, якімі мы будзем, прарастаючы ў дзецях, унуках, праўнуках. Шчаслівы той творца, які можа сказаць, да мяне прытулілася слова. Свет
Паважаныя сябры, Гродзенская пісьменніцкая арганізацыя першая ў рэспубліцы пачала адзначаць Дзень паэзіі. Да гэтага свята пісьменнікі заўсёды прымяркоўвалі значныя падзеі, падрыхтоўвалі прыемныя падарункі. Так менавіта ў Дзень паэзіі адбываліся прэзентацыі літаратурных альманахаў. У школе нумар 3 адкрыўся музейны пакой «Гродзеншчына літаратурная», дзе цяпер адбываюцца сустрэчы з пісьменнікамі, праводзяцца урокі мовы і літаратуры. Двойчы падчас свята былі абвешчаны і уганараваны пераможцы абласнога конкурсу рукапісаў і мяцёнкі Алаізы Пашкевіч. До сённяшняга свята гродзенскія пісьменнікі таксама падышлі з новай, цікавай ідэяй і вырашылі стварыць у нашым горадзе тэатр паэзіі. Адкрыццё тэатра адбудзецца сёння, тут, на гэтай сцэне, і вы будзеце сведкамі гэтай незвычайнай і важнай падзеі. Але найперш паважаныя творцы нашага горада. У гэты святочны дзень і ў гонар вашага прафесійнага свята прыміце самыя шчырыя віншаванні і пажаданні творчага натхнення. На сцэну запрашаецца галоўны спецыяліст Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Гродзенскага аблвыканкама, галоўны рэжысёр рэспубліканскага фестывалю нацыянальных культур Вольга Томашаўна Богданович. Дякую вялікі, шановне гаспадарства, са святам вас, не проста са святам, а з сусветным святам, днём паэзіі. І нельга не ганарыцца хіба што тым, што я таксама трошачкі датыкаюся да гэтага сусвету, выдатнага сусвету паэзіі. Дазвольце вас ад імя Гродзенскага абласнога выканаўчага камітэта, ад імя Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы культуры па справах моладзі павіншаваць і з гэтым святам, і таксама з адкрыццём тэатра паэзіі. Сапраўды, у нас на Гродзеншчыне гэта такая з'ява нечастая. Таму я думаю, што гэты тэатр стане адметнай старонкай. Чоловіка, який знаходиться при посаді, але і чоловіка, для якого поезія стала першим кроком у творчому житті. Менавіта з віршів почалася моя кар'єра літератора, тому я думаю, що не здарма я сьогодні з вами на цій сцені. Ведаєте, коли йшла до вас, думала, що таке поезія, які вірші подшукать, ці може навіть самой нечто придбати со свого сусвету поетичного. Тут уже гучали з вусна у дітей слово Регора Бородуліна, якого я так само люблю, про поезію і королеву, і служку. Але ведаєте, до вас я сьогодні прийшла з віршем Максима Богдановича. Это мой самый улюбленный вірш. Чому? Тому що я думаю, що так передати про слово почутті поэта мог только человек с незвычайной душой. Понад белым пухом вишняв, быццам синий огонек, вьется, шпарки, легкий, синякрылый мотылек. Навоколу все поветра, в струнах солнца золотых, йод, дрижавшими крылами, звонить ледве чутно у них. Песня вьется и льется на раздольный вольный свет. Ніхто її не почує. Може, тільки сам поет, шановне господарство, ось менавіта гэту песню, якую ми чуємо, ви чуєте струнами своєї душі, не може почути ніхто. Напевно, не глядячи на всі притворства громадства, не глядячи на всі притворства, такої не вельми хіба що грошової професії, да, як поезія, але ж ми зостаємося, і поети, і літератори завжди будуть заставатися душою нації, душою громадства і душою держави, якої вони живуть. І знову переходжу до своїх непосередніх обов'язків державного служачого, і
со святом уручить коллективу Гродненского отделения Союза письменников Беларуси за шматгадовую пленную культурно-громадскую деятельность, уклад в популяризацию литературных творческих Гродненщины, гоноровую грамоту Головного управления идеологичной работы культуры и по справах молоді Гродненского областного виконавчого комитета. Поливанова Людмила Антоновна. Дякую, великі, шановне господарство. Всього вам доброго, за святом. А зараз слово для адкрыцця тэатра паэзіі мае старшыня Гродзенскага абласнога аддзялення грамадскага аб'яднання Саюз пісьменнікаў Беларусі Людмила Кевич. Добрый день, шановные сябры. От усей души шчыра віншую вас з Міжнародным днем паэзіі. І хочу пожадать усім творцам нашага гарадзеншчыны і аматарам паэзіі, якія любяць літаратуру, паэзію асабліва і падтрымліваюць нас заўсёды. І прыйшлі сёння адсвяткаваць з намі гэты дзень, пажадаць моцнага здароўя, творчых поспехаў, новых ідэй, тэм, кніг новых публікацый, новых літаратурных шэдэўраў. Вы ведаеце, сёння мы вырашылі адкрыць тэатр паэзіі, таму што мы лічым, што паэзія і тэатр вельмі роднасныя галіны мастацтва. Глядзіце, 21 сакавіка адзначаецца Міжнародны дзень паэзіі, а 27 сакавіка Міжнародны дзень тэатра. Вясна якраз нас і аднае. Чым яшчэ роднасныя паэзія і тэатр? Яны стварыліся вельмі даўно, з'явіліся вельмі даўно і заўсёды ў аснове тэатральных дзействаў, тэатральных пастановак ляжала літаратурны твор, літаратурнае дзеянне. І на першых парах гэта была заўсёды паэзія. Я думаю, што паэзія, што тэатр дапаможа людзям, якія яшчэ не надта разумеюць складаныя строі мовы паэзіі, зразумець больш глыбока яе сэнс. І паэзія, дзякуючы тэатру, будзе мець яшчэ больш прыхільнікаў. А чаму дзякуючы тэатру? А таму што тэатр – гэта пляцоўка для відовішчаў. І ў тэатры заўсёды гучыць музыка, песні, танцы. Тут ёсць месца выяўленчаму мастацтву, ігры акцёраў. І тут месца вельмі шмат для творчай фантазіі паэтаў. Таму сёння дазвольце мне лічыць адкрытым наш Гродзенскі тэатр паэзіі «Вікторія». Вы ведаеце, мы вырашылі назваць наш тэатр «Вікторія», таму што ні адно з імёнаў жаночых не мае такога дакладнага, пэўнага сэнсу. Вікторія – гэта заўсёды перамога. Вікторія – гэта заўсёды пераможца. А кожны з нас, звычайны чалавек і паэт, заўсёды перамагае нешта ў сваім жыцці, перамагае ў сабе нейкія якасці, уласцівасці. І калі надыходзіць перамога творчая, то гэта самае вялікае шчасце для творчага чалавека. Яшчэ у нашым калектыве пісьменніцкім ёсць нагода, каб так назваць наш паэтычны тэатр. У нас ёсць маладая дзяўчына, якую завуць Вікторія Смолка. Яна сапраўдная змагарка, яна сапраўдная маладая паэтка. Яе душа заўсёды на паэтычнай хвалі, на узнёслай, душэўнай,
і духовнай хвалі. Таму сімвалам сённяшняга нашага свята стане Вікторыя Смолка. Хаця, я вам хочу сказаць, у нас ёсць яшчэ одна нагода, таму што ў нашым калектыве ёсць паэт, пісьменнік, якога ведае ўжо не толькі Беларусь, але і замежжа. Гэта Віктор Кудлачоў, а імя Віктор – гэта таксама перамога пераможца. І вось такая як бы сувязь пакаленняў Віктор і Вікторыя. І сёння мы запрашаем на гэту сцэну як сімвал нашага сённяшняга свята і адкрыцця тэатра паэзіі Вікторыю Смолка. Калі ласка. Паважана Вікторыя, дазвольце вам задаць некалькі пытанняў. У якім узросце вы пачалі пісаць вершы? Хто гэтаму паспрыяў і як гэта здарылася? Колькі сябе я памятаю, я заўсёды жыла паэзіяй, музыкай слова. Калі была маленькая, калі расла. І, канешне, я ўспамінаю мае школьныя гады, маіх настаўнікаў, асабліва маю настаўніцу па беларускай мове Святлану Станіслаўну Барысік. І першы свой верш на беларускай мове я напісала і прысвяціла Максіму Богдановичу. І з таго часу лічу, што Максім Богданович – гэта мой паэтычны анёл-ахоўнік. Таму што спачатку я пісала больш на рускай мове, а пасля верша ля магілы маці паэта, я думаю, хто прыйшоў сёння на свята, гэты верш ужо чулі і ведаеце. Я пачала пісаць і на беларускай мове. Канешне, шчаслівы чалавек той, каму лёс дорыць сустрэчы. І ў мяне, канешне, у маім жыцці ёсць такія светлыя сустрэчы з людзьмі, якія мяне натхняюць. І, канешне, сённяшняе свята, сённяшняя наша сустрэча, я верую, я нават ведаю, што яна мяне натхніць на новыя творы, на новыя вершы, на новы працяг светлы маёй сцяжынкі творчай. І яшчэ б хацела сказаць, што, канешне, паэзія, музыка, слова, яна жыве ў кожным з нас, у кожнай душы, у кожным жыцці. Проста вельмі важна яе адчуць, вельмі важна яе пачуць і самае галоўнае падзяліцца з тымі, хто разумее музыку слова. Я веру, што усе вы, хто сёння прыйшлі, усе вы, хто сёння слухаеце наše мерапрыемства, вы разумееце музыку слова. Скажите, Виктория, откуль берутся темы для вершаў? Я уже говорила, для мяне вельмі важна ў жыцці сустракаць светлых людзей. Я іх называю людзей, у якіх ёсць зоркае сэрца. Сэрца, якое умее бачыць вачыма любові. І вось у мяне, канешне, была сустрэча, я ніколі яе не забуду, моя першая сустрэча з Діанай Гурцкая на фестывалі «Белая трость». І вось з таго часу у мяне з'явілася моя творчая мама, моя паэтычная апякунка. А яшчэ, канешне, я б хацела сёння, каб прагучала імя Ігора Васильевича Жука, таму што Ігор Васильевич для мяне быў сапраўдным творчым татам. Калі я прыходзіла ва універсітэт, я заўсёды паказвала свае вершы Ігору Васильевичу і ведала, калі Ігор Васильевич казаў, што цудоўна, то я не баялася паказаць іншым. Я не баялася надрукаваць гэтыя вершы. Таму я адчуваю, што у кожнага творчага чалавека павінны быць разам з мамай, з татам, якія падарылі нам зямное жыццё, яшчэ і духоўныя бацькі. Так вось у мяне ёсць мае духоўныя бацькі, мае анёлы-ахоўнікі ў паэзіі. Вікторыя, мне вельмі цікава, хто ваш першы слухач? Каму вы давяраеце спробы пера? Мой першы слухач, канешне, гэта моя мама, гэта мой тата і, канешне, усе мае родныя людзі.
Я говорила вам, что вот моей поэтичной опекункой стала Диана, и Игорь Васильевич заўсёды был со мной, и я верю, что застаецца и дапамагае мне. И, конечно, Людмила Антоновна, гарадзенские наши творцы, наши выкладчики из университета, потому что яны стали все для меня родными людьми. И нават есть у меня такая светлая традиция до усіх святаў ствараць паштоўку з вершаняткавай дзёбкі. Верш я называю вершанятком. Птушка птушанятка, а у меня верш як вершанятка. Як тая вершаваная птушачка, якая павінна паляцець і сагрэць сэрцы. Вось такія паштоўкі дасылаю усім, каго люблю. А усе тыя, каго я люблю, гэта мае родныя людзі, гэта і мае выкладчыкі, і мае настаўнікі са школы. Я стараюся нікога не забываць. Ці можаце вы назваць самыя важныя і важкія падзеі ў жыцці за апошнія гады? Конечно. Найперш гэта моя першая вершаваная ластаўка зоркаму сэрцу, моя першая кніжачка, якую я прысвяціла. Ужо гаварыла вам, што зоркае сэрца гэта тое сэрца, якое ўмее бачыць вачыма любові. І я прысвяціла усім зоркім сэрцам і, канешне, маёй паэтычнай апякунцы. І другая падзея, якая прыйшла ўслед за маёй першай значнай падзеяй, канешне, з падтрымкай усіх маіх родных людзей і нашых гарадзенскіх паэтаў, гэта маё ўступленне ў Саюз пісьменнікаў Беларусі, які адбыўся ў снежні мінулага года. Традыцыйнае пытанне. Вашы планы на будучае творчыя, вядома? Конечно, творчие. Я вот стараюся кожны дзень, нягледзячы на настрой, потому что бывае розны настрой, але ўжо прыйшла вясна, якую мы так чакалі. Таму, канешне, кожны дзень хочацца тварыць, кожны дзень хочацца дарыць усім вам пялёсткі душы. Ну і, вядома, нам вельмі хочацца даведацца, што для вас паэзія? Калі дазволіце, я вам адкажу вершавана, таму што паэзія для мяне гэта песня. Песня ў сэрца заляцела, нечаканая, жывая. Хто прыгожы, цёплы, смелы, тую песню праспявае. Нарадзіцца дапаможа жыць на свеце. Ці не добры падарожны Божым выпадкам сустрэты, ці не тая залатая братка, ластаўка, вясніца і ахоўніца святая вершаванага дзяцінства. Дзякуй вам. Виктория, я запрашаю вас до микрофона и прошу прочитать несколько своих вершей. С радостью. Пачну я з верша, присвяченых самой любимой моей весне, потому что сама народилась весной. Ужо не страшно ісці на ранку, не спіць прамень, яго будзіць спеў. Ужо лясніца пяе вяснянку сярод галінаў цяжарных дрэў. Калі заплача нячутным шэптам ліст у зялёненькіх паўзунках, яго загойтая маці ветру на сваіх лёгкіх святых руках. Ужо ліхтарыкі мроі ў цемры, паўстала музыка аблачын, і ветрык звонкіх дажджынак зерне нябачна сыпле нябесны млын. А млын помолится за листоту, зашапотить надо мною звончей и выпье солнечный день самоту с моих широко закрытых очей. Для меня
сапраўдны падарунак сустрэча з вами і сённяшняе свята. І кожны наш дзень мы павінны памятаць, што гэта падарунак ад Бога. А ты узнай, что каждый день подарок Бога, что радости живут везде, что их так много. И просыпаться, и дышать уже награда, и сказкой вечер завершать, и с мамой рядом, и светлый миг, и сладкий вдох чудес явления. Как много дал и создал Бог за дни творения, как много даст и сотворит, в судьбе наметит. И надо жизнь благодарить за все на свете, беречь любимых, что бы там ни изменилось, и в новый день войти, как в храм, на Божью милость. І яшчэ я хочу прочитать верш, присвячены маленству, якое я ніколі не забуду, і напэўна яно застанецца са мной і ў маёй душы. Ніколі не будзе, як там у маленстве, крылатых надей и фиалковых снов, хоть мара обдыме и знов мое сердце, и верши до сердца притулите знов. Ніколі не буде тих мрою лагодних и веры святой у загадковый лёс. Хоть струны життя не забыли аккорды, сотканные небом с анёлковых слез. Ніколі пасля больш не выльется смуток чистютки на белые крылы листа, и толькі душа отлетит некранутым пелёсткам у неба, талоне Христа. Дякую, великий. Дякую, великий Вікторія. А для ўсіх вас, паважаныя сябры, спявае саліст народнай эстраднай студыі «Міленіум» Павел Харчычка.
Дякую вам. Паважаныя сябры, сённяшні дзень паэзіі будзе надзвычай адметным. Зараз вы пераканаеце яшчэ раз у тым, што ў нашым горадзе жывуць сапраўдныя творцы. І першымі я запрашаю на гэтую сцэну лаўрэатаў і пераможцаў літаратурных конкурсаў розных узроўняў. Дзіцячая пісьменніца Ганна Скаржынская-Савіцкая стала лаўрэатам аж 2 конкурсаў. Яна атрымала прэмію імя Александра Дубко, гродзенскага аблвыканкама, за творчыя дасягненні ў галіне культуры і мастацтва ў намінацыі «Пісьменнік года» і першую нацыянальную літаратурную прэмію Рэспублікі Беларусь за лепшы твор для дзяцей і юнацтва. Ганна Іосифовна часты госць у школах горада і вобласці. Яе казкамі і апавяданнямі захапляюцца нават дарослыя. Сустракайце, Ганна Скаржынская-Савіцкая. Добрый день. Віншую усіх са святам паэзіі і таленавітых паэтаў, і пачаткоўцаў, і усіх, хто любіць паэзію. Жадаю моцнага здароўя, творчага натхнення, новых задумак і кніг. А зараз я падару свае 2 вершыка, якія літаральна склаліся ў гэтым месяцы. Адзін да свята 8 сакавіка, а другі потым скажу. Вось першы верш называецца, гэта дзіцячыя вершыкі. Верш «Малюю маму». Я малюю маму, вочки васильки, вусны мак чырвоны, вейкі матылькі. Обвяду кружочком ружовые щечки, модная прическа, сонячная коска. Это кто? Здивился тата. Мама наша каля хаты, светлым солнцем ярко зяя. Каядиная такая, яна будзе ва ўсім свеце. Вось мы, кветкі, яе дзеці. Усміхнуўся тата шчыра. Фантазёрка ты у нас, Іра. Я яму паабяцала, калі будзе твоё свята, намалюю цябе, тата. А другі верш я написала про малую радзіму крышачку. Значит, як вядома, гэты год малой радзімы, і у мяне заўсёды ўяўленне малой радзімы гэта вёсачка ў маляўнічым куточку, дзе ёсць лес, возера ці рэчка, і, канешне, вясковая хата, дзе ёсць печ, дзе ёсць усе беларускія, скажем так, атрыбуты. Да бабулі называецца. Притулілася да лесу бабуліна хата, вёска ў адну вуліцу, ды ўнукаў багата. Паўлік, Янка, Мартачка, дзецям не дагуляў, паехалі, татачка, на печ да бабулі. Там на печы бабка садавіну сушыць і паўнюткія мяшкі яблыкаў і грушаў, вітамінчыкаў жывых наямося ў волю, каб здаровенькімі быць, не хварэць ніколі. Нам бабуля на пячэ дранікаў бульбяных і з варэннем піражкоў, смачных і духмяных. Усміхаецца бабуля, сонцам зяе хата, завіталі ў госці ўнукі, і ў бабулі свята. Дякую за увагу. Паэтэса Людмила Шаўчэнка піша на рускай і беларускай мовах для дарослых і дзяцей. Угаранавана абласной прэміяй імя Дубко за творчыя дасягненні ў галіне культуры і мастацтва. У номінацыі «Пісьменнік года 2015». Сустракайце! С праздником поэзии! Поздравляю всех вас. Очень рада, что вы пришли послушать нас. Нам всегда приятно, что есть любители поэзии, родственные души. Первое стихотворение
стихотворение, которое я прочитаю, называется «Когда я не пишу стихов». Когда я долго не пишу стихов, я будто бы из жизни выпадаю, и в серых, скучных буднях пропадаю, грущу, брожу по дому, сплю без сну. Когда я долго не пишу стихов, я становлюсь немножечко другою, ранимой, недовольной собою, как будто за спиною 100 грехов. Когда я долго не пишу стихов, моей душе чего-то не хватает. Жаль, белый аист осенью летает, и хочется добра и теплых слов. Когда я долго не пишу стихов, я снег холодный, выпавший средь лета. Я жаркая любовь, но без ответа. Я речка без песчаных берегов. Когда я долго не пишу стихов, я не живу, а только существую. Дай, Боже, мне поэзию такую, как в праздник перезвон колоколов. И другий віршик, я прочитаю віршик на белорусской мове з назвой «Ротная». Мне бы ластовкой легкокрылой полететь звонким ранком туды, где девчинкой малой, счастливой, я жила без турбот и нуды. Там весну красу причакавши, зацветая батьковский сад, и на даху крыло приузнявши, бусел клёкая сердцу лад. На знайомых до болю стежках заховался мой легкий след. Засталіся там позірк, усмешка, моей Мары дзявочий свет. И рамонки у лугах не забыла, и суметы снегов зимой назавжди родный кот полюбила усім сердцем, усёю душой. Хоть доросла иду дорогой, ты бывая у светлых снах, я дзяўчынкаю босоногой знов збираю рамонки в лугах. А зараз запрашаем на сцену Дмитрия Радзівончыка, паэта, літаратуразнаўцу, крытыка, пераможцу абласнога конкурса рукапісаў імя цёткі у номінацыі «Паэзія». Сустракайце! Добрый вечер. Верш называется «У пошуках малой радзімы». У чым малую мне радзіму адшукаць? У бязлюдных парках горада начнога, між ліхтароў, што ў цемры мігацяць, між храмаў сцен, узнесеных да Бога, прыпасці да бацькоўскага парога. Ты дзе ж цяпер парог той адшукаць? З малой радзімы пачынаецца наш шлях, і ўсё жыццё душа туды імкнецца. Усё вакол вялікае, размах. Вось толькі не размаху прагне сэрца, падбітай птушкай сіратліва б'ецца, як метраном у стомленых грудях. У чым малую мне радзіму разглядзець? У скопішчах рэкламы маляўнічай, у словах зразумелых нам ледзь-ледзь, у тварах, што становяцца здабычай шкляных вітрын, спакуслівых надзвычай, сябе самога як там разглядзець? Ты ведаю, малой радзімы след знайду ў сямейным я фотоальбоме, дзе ўсе яшчэ са мной, бабуля, дзед. Мы ўсе жывем у нашым старым доме, і пахне чымсьці смачным і знаёмым, і чуецца, як кашляе сусед. А сёння свет не чуе, свет глухі, да болю нашых сэрцаў скамянелых. Што стала з намі, скуль на нас грахі? Мы ж з храмаў не вылазім тыдзень цэлы. З
са шчырай дабрыні, з пачуццяў спелых, з малога пачынаюцца шляхі. Шановные сябры, со святом, с Международным днем поэзии, счастливого лёсу тебе, Театр поэзии «Виктория». Анатоль Апанасевич – жаданный гость у любой аудитории, потому что он сполучает несколько видов творчести, пише верши, прозу для детей и взрослых, створяя афоризмы, занимается живописом и скульптурой, играя на гитаре и спевая. Щиро запрошаем Анатоль Апанасевич. Дорогие друзья, искусство существует не для всех, а поэзия – это и вовсе изысканный вид искусства, поэтому оно существует только для избранных. Поэтому я сегодня рад приветствовать вас всех, избранных из нас. Бывая в деревне, я делаю вывод, что прогресс, что люди летают в космос, это где-то далеко, это где-то не у нас в деревне. Потому что там, мне кажется, как жизнь как была много десятков лет, такой она остается и сегодня. Вот у меня стихотворение такое есть, называется «Униформа», я его сейчас прочитаю. «Месит кирза, снег и воду, топчет грязь и пыль дорог, обувь, суженная роду, сельских и рабочих ног. Телогрейка греет кости, с сентября и по апрель, в телогрейке в путь и гости, только может не в постель. Вот уже нас доллар кормит, марш идей сменил ключи, но народ мой в старой форме, телогрейка, кирзачи, с ничего не поменялось». Причинно-следственную связь, поступки и их последствия этих поступков понять, к сожалению, нам не дано. За одни и те же поступки, значит, одному приходится страдать, а другому как бы с гуся вода, скажем так. Вот у меня есть стихотворение, называется «Ручки и руки». Ручки белые целуют, ручки крылышки страстей, и ласкают, и милуют кожу гладкую кистей. Ручки нежные поэту вдохновение шлют в стихах, пальцы тонкие, примета глуби чувственных в сердцах. Грубых, жилистых и плоских, будто сляпанных с доски, рук мозолистых и жестких не целуют мужики. Их ласкают с неохотой и прилегших на кровать, покалеченным работой им страстей не разжигать. Как судьба их не похожа, так не схожи дар и дань. Лошадь, что век лезет с кожи, и порхающая лань. Виктор Кудлачов и Ирина Фоменкова. Творчая і сямейная пара, паэт і празаік, якія падтрымліваюць адзін аднаго і ў жыцці, і ў творчасці. Таму і літаратурныя шэдэўры з'яўляюцца ў іх амаль кожны год. А розныя званні і ўзнагароды мы проста не зможам пералічыць. І паверце, яны ўсе вельмі значныя. Скажем толькі, што імя Віктора Кудлачова прысвоена бібліятэцы гуманітарнага каледжа Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта імя Янкі Купалы. Запрашаем вас, паважаныя сябры, на сцэну. Виктор Семенович пишет их давно и профессионально. И я пишу тоже стихи о любви иногда. Мы как-то их собрали в кучку и посмотрели, что они очень сильно перекликаются. И получился такой диалог. Вот сейчас отрывок, я верю, из будущей книги, составлен из этих стихов. Мы вам прочитаем немного. А похлопайте только в самом конце. Хорошо? Улыбка мамы. Май 44-го года. Хоть дальше гремит где-то бой, на горькой земле непогода сменилась цветущей весной. К улыбке позвал ветер шалый,
да улыбаться нет сил. И дом наш совсем обветшалый на фоне весны загрустил. При свечках вновь плакали вдовы, чем завтра детей накормить. Вновь этой весною суровой впрягались в работу, чтоб жить. Отец мой был ранен, вернулся в весеннее наше село, и маме соседка Дануся шептала: тебе повезло, ты ласку мужскую познала, с улыбкой должна теперь жить. А мама с трудом вспоминала, как можно счастливой быть. Наташа, я помню девушку Наташу, с открытой доброй душой. Она в полку служила нашим, была Сонбате бесчастой. Нередко в бой ходила с нами, спасала раненых в огне. Другими говоря словами, была солдатом на войне. Весной погибла в 45-м, а было только 20 ей. Слез не могли сдержать солдаты, склонившись, плакали над ней. А через день была победа, гремел салют, неслось ура, торжествовала вся планета. Пришла счастливая пора, в ней не забыть сестричку нашу, могла бы жить, растить детей. Голубоглазая Наташа осталась в памяти моей. Эти встречи, а помнишь встречи, расставания, в чем прелесть их, ответа нет. Легко в любви дарили мы признания и поцелуи благодарные в ответ, играли в чувства, как актеры, и сами верили в игру. Все обещания, клятвы, ссоры, как листья, разметались на ветру. А хорошо все было. Мы небрежно решали трудности молодого бытия, и в этой легкости безбрежной бывала влюбчивой и я. Ты читала Рубцова. Мы сидели на лавочке рядом, среди белого ясного дня. Ты приветливым, ласковым взглядом согревала, как солнце меня. Я ловил твое каждое слово, голос нежно с улыбкой звучал. Ты с любовью читала Рубцова, жаркий стих мне за душу брал. Стихи любви читала я, стихи тебе читала я негромко, в вечерней лунной тишине, про стан девичьей незнакомки, в ответ читал ты Блока мне. Любовью были околдованы, но прошлое совсем не жаль. Вновь вижу берег очарованный и очарованную даль. Люблю. Звучат старинные романсы, волнуя сердце мне и кровь. О, эти ритмы, эти вальсы, непроходящая любовь. Звучат романсы, я вздыхаю, аккордов сочных звук ловлю. В тумане чувств огнем пылаю и страстно, трепетно люблю. Твой голос нежный, беспокойный, как эхо счастья вновь звучит, и трепещу я глупая невольно, надежда вновь меня манит. Но гулким стуком сердце убеждает, что жизнь прошла и некуда спешить. В любви мечта пусть в синий дым летает и не тревожит боль моей души. Старый парк. Утро тихое стояло, по Ожешко шли вдвоем. Ты с волнением мне сказала: старый парк, давай зайдем. По аллеям, как бывало, не спеша пройдем без слов. Здесь оставлено немало нашей юности следов. Постоим в тиши под кленом, где встречались много раз. Клен кудрявый нас, влюбленных, укрывал от детских глаз. Обойдем тропинки парка, у фонтана постоим. Ах, как грустно и как жалко, в юность путь не повторим. Солистка народной эстрадной студии «Миллениум» Виолетта Лыщик виконає для вас песню на слови Людмилы Кебіш «Незабудки». Музыку написала Ирина Троцяк. Сустракайте!